я кажу, треба так поставити. Не було лепей. Ти нічого не розумієш у пригожості. Сама ти нічого не розумієш. О, Яна, іди. Ховаємося. Доброго ранку, сябры. А где все? Неужели на меня не забылись? З днем народження! Вітання, іменинниця. Салют усім! Ой, сябры, вы памятаете? Я думаю, як ми могли забитися про твоє свято. Ми вчора цілий день до його рихтувалися. Так добро все упригожили. І гэта яшчэ не все. Спеціально для тебе ми підрихтували шмат сюрпризів. Ух ты, як цікаво. Якія? Ага, коли ми скажемо, буде не цікаво. Набярися терпіння. Ну, добре. А перший наш сюрприз – концерт. Святочная песенька. Стой і слухай. 3-4. День такі надыходить, коли гості приходять, подарунки нясуть і нясуть. І гучать віншаванні, і добра пожадані, усміхаються всі і п'ють. 4. З днем народим тебе, з днем народим тебе, з днем народина у Настя, ми віншуємо тебе. Дякую, сябры. Вельмі прихожий сюрприз. І гэта толькі пачатак. Ти пакуль сябраний мультфільм погляді. А ми черговий сюрприз підрихтуємо. Лесик, пішли. Дівчинки і хлопчики, мультфільм. Добрий мультик, правда? Вам він сподобався, сябры? А Лесика з Касі все нема. Тільки капелюш нейкий з'явився. Що там? Чекай, яще рано. Пробачте. Гэта і ёсць наш новый сюрприз. У гонар твайго, Настя, дня нараджэння. І што ж гэта? Капелюш со святочными заданнями. Ты будешь доставать по одным заданні, читать их, а мы павінны их выканаць. Здорово. А калі пачынаць? Уже можно. Тады першае заданне будзе Касі. Ага. Так, сказаць пра Насцю прыемныя словы. Ага, гэта я могу. Гэта я з задавальненнем. Что я могу сказать про нашу Настю? Яна вельмі прыгожая і вельмі таленавітая дзяўчынка. Умее добра спяваць. З ёю заўсёды весела гуляць. Настя цудоўны сябар. Да яе можна звярнуцца з любым пытаннем. І яна заўсёды дапаможа. Настя, мы цябе вельмі любім. Гэта правда. З днем нараджэння! Дзякуй, мне вельмі прыемна. Цяпер даставай заданне для мяне. Добра. Так. Сачыніць пра Насцю верш. Лесик, а ты зможаш вось так адразу? А я загадзя падрыхтаваўся. На той выпадак, калі мне гэта заданне дастанецца. То ты пачынай. Слухайте. Упрыгожыць кожны ранак, як пачнецца добраранак. З ёй не будзеш сумаваць. Можна разам пагуляць, пачытаць, паразмаўляць, анекдоты расказаць. Ты наш сябар, і гэта шчасце. Мы віншуем цябе, Настя! З днем нараджэння! Дзякуй, Лесик, вельмі прыгожы верш. Так, вельмі добры. Ты малайчына. Ну, цягні далей запіску, Настя, для мяне. Зараз. Так, показать фокус-покус. Ура! Я вельмі хацела, каб мне дасталася гэта заданне. Хвіліначку. Та-дам! Гэты фокус я прысвячаю нашай імянінніцы Насці. Глядзі уважліва, што зараз будзе. Ахавай, махавай, щим соловім. Частуйся, калі ласка. Ты, дзякую. Толькі я одна не буду. Гэта табе, Кася, а гэта табе, Лесик. Дзякуй. Па праўдзе, на гэта і спадзявалася. Ням-ням-ням-ням. Засталося яшчэ одно заданне. Даставай яго. Показать Насці мультфільм. З задавальненнем. Зараз ён і пачнецца. Толькі ёсць одна умова. Якая? Будем глядзець яго усе разом. Умова прымаецца.
зноў я адна. А гэта значыць, што Кася з Лесікам рыхтуюць новы сюрпрыз. Цікава, што на гэты раз? Ой, нехта выклікае на сувязь. Зараз паглядзім. Салют, Настя, гэта мы! Ты нас бачыш? Бачу. А вы дзе? На одной из улиц Минска. Мы наладзім для цябе віртуальнае падарожжа. Як здорова! І зараз мы каля палаца спорту у гістарычным цэнтры нашай сталіцы. Вось ты ведаеш, што раней знаходзілася на гэтым месцы? Не, не ведаю. А вы, сябры, таксама не? Тады слухаем нашых гідаў, Лесіка і Касю. Калісьці тут было балота, называлася яно татарскім, і ў ім вадзіліся кракадзілы. Сапраўдныя? Не зусім. Гэта былі вялікія яшчарацы, падобныя на кракадзілаў, даўжынёй у паўметры. Уяўляеце? Жыхары Мінска называлі іх жывойтамі, але зараз, на шчасце, яны зніклі. Апошняга жывойта бачылі ў 19 стагоддзі. Гэта добра, што цяпер можна гуляць па беразе Свіслачы і не баяцца, што на цябе выпаўзе такі кракадзіл. А на сапраўдных кракадзілаў можна паглядзець у мінскім зоапарку. І не толькі на іх. Тут жывуць пітоны, чарапахі, геконы і шмат іншых трапічных рэптылій. А яшчэ можна пазнаёміцца з бенгальскімі тыграмі, ягуарамі і нават і львамі. А самыя вясёлыя жыхары мінскага зоапарка – малпы. А колькі тут розных птушак! Паглядзіце самі. Цэлага дня не хопіць, каб пазнаёміцца з усімі жыхарамі зоапарка. Абавязкова як-небудзь наведаемся сюды усёй нашай дабраранкаўскай камандай. Дзякуй вялікі за віртуальнае падарожжа. А зараз вяртайцеся. Цяпер моя чарга для вас сюрпрыз рыхтаваць. Ух ты! Тады мы хутенька. А для вас, дзяўчынкі і хлопчыкі, мультфільм. Настя, мы ўжо тут. Вярнуліся! А дзе яна? Ну вось, абяцала сюрпрыз і знікла. Я не знікла, я як і вырыхтавалася. Вось мой сюрпрыз. Ура! Тортик! Так, гэта для вас. Вы так цудоўна павіншавалі мяне з днём нараджэння, што мне захацелася парадаваць вас чым-небудзь смачненькім. Вось дзякуй! Сябры, а давайте яшчэ раз праспяваем для Насці святочную песеньку. Усе разам! 3, 4! З днём народзін цябе! З днём народзін цябе! З днём народзінаў, Настя! Мы віншуем цябе! Дзякуй вялікі. Такога незвычайнага свята у мяне яшчэ ніколі не было. Мы вельмі стараліся. А калі мы будзем каштаваць твой тортик? Зараз развітаемся з гледачамі і адразу. Ура! Я кубочки прынясу. А я чай завару. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі! Бывайце, сябры! Вясёлага вам дня! А мы, як заўсёды, сустрэнемся зранку У нашым дабраранку! Всё, пайшлі стол накрываць!